Слава Тебе, Господи, И Отца и Сына и Святого Духа, седайте переласка. Дорогие браты и сестры, сегодняшняя неделя в нашей традиции называется «Неделей усіх святых». И бачите, яна у нас у нашей традиции такая непостоянная в этой неделе, яна залежить от свята заходу Святого Духа и святкуется у наступную неделю вось пасля гэтага свята. И я, рыхтуючыся до гэтага казання, задумаўся над тым, чаму менавіта так. Чаму вось прывязанае нашае свята ўсіх святых да нядзелі заходу Святого Духа. Напрыклад, у рыма-каталіцкай традыцыі гэта пастаяннае свята, якое святкуецца там напрыканцы кастрычніка, на пачатку лістапада. Вось. Але ў нас вось яно так звязанае. І пачну здалёк, каб патлумачыць гэта, пачну здалёк. Бо мы ведаем з вами, што свята заходу Святого Духа гэта не проста свята, калі мы святкуем вось пэўную падзею, пэўную такую важную падзею ў гісторыі збаўлення, але яшчэ гэты дзень называюць днём нараджэння царквы. Бо ў гэты дзень менавіта царква нарадзілася. Дух Святы зышоў на апосталаў, і яны замест таго, каб быць проста нейкай групкай звычайных людзей, якія, можа быць, аб'яднаныя пэўнай ідэяй, так, магчыма, там іх яднаў пэўны лёс, настаўнік, які іх вучыў, і таксама вялікія падзеі ўваскрасення Христовага, яны сталіся нейкай незвычайнай для гэтага свету супольнасцю. Яны сталіся тым, што мы называем царквою, гэта такая супольнасць, якую яднаюць не толькі людзі, але яднае Дух Святы, яднае Бог, яднае Божае натхненне, яднае моц Духа Святога, і вось мы ведаем, што ад зыходу Духа, ад уваскрасення Христовага да зыходу Духа Святога апостолы паводзілі сябе так звычайна, па-чалавечы. Так яны сустракалі ўваскрослага Господа, так яны з ім размаўлялі, так ён іх навучаў, так ён рабіў нават невялічкія цуды там для іх там, і невялікія знакі, так правільней было бы сказаць. Але апостолы яшчэ былі такімі звычайнымі людзьмі. Ад нядзелі зыходу Духа Святога яны сталіся некім незвычайным. Яны сталіся ўжо людзьмі, якія смела ішлі, прапаведавалі. На іх словы не проста людзі слухалі іх словы, але людзі сапраўды гэтыя словы пранікалі людзям у сэрца. Вось 3000 у першую нядзелю зыходу Духа Святога людзей навярнулася ад словаў апостолаў. Яны рабілі цуды, яны рабілі знакі. Царква пачала жыць. Але царква гэта не толькі вось нейкая супольнасць зямная, якая існуе тут і сёння. Не толькі вось тыя людзі, якія сабраліся тут у капліцы ці глядзяць нашу онлайн-трансляцыю. Не, царква гэта супольнасць усіх веруючых людзей, якія жылі, якія жывуць і якія будуць жыць яшчэ. І вось пра тых людзей, пра тых вернікаў, пра тую частку царквы, якая ўжо адышла да Господа, мы ўзгадваем сёння. Праз тыдзень на наступную нядзелю пасля таго, як мы ўзгадвалі стварэнне царквы. І вось мы сёння ўзгадваем гэтых усіх святых. Бачыце, я яшчэ пра што хацеў сказаць, што сутыкаўся я часта з тым, што некаторыя хрысціянскія групы, яны таксама крытыкуюць, напрыклад, каталіцкую царкву за тое, што ў нас ёсць шанаванне святых. Што ў нас вось ёсць малітва, звернутая да такога ці іншага святога, там, да святога Езафата, да святога Мікалая, да святога Пантелеймона, ці яшчэ да кагосьці іншага. І сапраўды, яны маюць нейкае лагічнае абгрунтаванне гэтаму, што царква у малітве трэба звяртацца толькі да Бога. У малітве толькі трэба да Бога звяртацца, бо толькі Бог валодае гэтым светам, і не трэба ствараць нейкіх сабе, пантэон іншых багоў, у чым яны нас абвінавачваюць. Але, дарагія браты і сёстры, у кантэксце таго, што я сказаў, што царква гэта не толькі мы, не толькі тыя людзі, якія ёсць у гэтым свеце. Для мяне, напрыклад, шанаванне святых, яно зусім надзвычай важнае і вельмі натуральнае, я бы так сказаў. Бо са сваімі малітвамі мы звяртаемся не толькі з просьбамі сваімі, так правільней сказаць. З просьбамі мы звяртаемся не толькі да Бога, але і звяртаемся да людзей. Вось, напрыклад, калі мне цяжка, то я малюся да Бога, так, я прашу Бога. Але мне становіцца лягчэй і мне прасцей перажыць нейкія там выпрабаванні, турботы, якія на мяне зыходзяць, якія я сустракаю ў гэтым жыцці, калі за мяне яшчэ хтосьці моліцца.
Я прашу, напрыклад, там, не ведаю, знаёмых святароў, знаёмых вернікаў маліцца за мяне, маліцца за тых людзей, за якіх мяне прасілі маліцца. І гэтая малітва, на самой справе дапамагае. Дапамагае гэтая малітва і дапамагае адчуванне таго, што ты не адзін, таго, што ты не сам толькі сутыкаешься з твоімі праблемамі. Так, мы верым у міласэрнасць, у Господа мы верым, але па-чалавечы, з нашай чалавечай слабасці нам прасцей, калі мы адчуваем яшчэ і падтрымку чалавека. Зноў жа ў Святым Пісанні мы знаходзім словы, што дзе двое ці трое сабраныя ў імя маё, там я пасярод іх, прасіце, і будзе вам дадзена. І таму мы звяртаемся з просьбай аб малітве да людзей. Мы звяртаемся з просьбай аб малітве да жывых. Але мы можам звяртацца з просьбай аб малітве да тых, хто жыве, я бы так сказаў, інакш уже, жыве ў іншым свеце, жыве ў валадарстве Божым. Мы звяртаемся да святых, да тых людзей, пра якіх царква сцвердзіла, што сапраўды гэтыя людзі жылі пабожным хрысціянскім жыццём, мелі незвычайныя заслугі і яны зараз знаходзяцца ў валадарстве Божым. Так, такіх людзей, якія знаходзяцца ў валадарстве Божым, нашмат больш, чым тыя, которых мы называем святымі, але пра гэтых ўжо няма сумніваў. Ёсць гістарычныя сведчанні, ёсць пэўныя гістарычныя крыніцы і дадзеныя, якія гавораць, што так, гэта людзі былі такія, у якіх грахоў, скажем так, груба скажем, менш было, чым праведных учынкаў, і што сваімі заслугамі сапраўды яны ўжо засведчылі тое, што яны сапраўдныя хрысціяне, не тое, што яны такія хрысціяне, якія толькі такімі называюцца. І вось да гэтых людзей, чаму ж мы не можам звярнуцца да іх з просьбаю, просячы таксама іх пра малітоўную падтрымку, просячы іх таксама маліцца за нас. І для мяне сэнс малітвы за святых, малітвы да святых, сэнс шанавання святых менавіта ў гэтым, што я, як хрысціянін, як чалавек, прашу іншага чалавека, які таксама вызначаўся вераю, вызначаўся Божаю ласкаю, якую меў, прашу яго падтрымаць у малітве мяне. Мы памятаем пра тое, што малітва да святога – гэта не малітва як да Бога. Мы просім святога маліцца разам з намі. Мы просім яго дапамагчы нам менавіта малітоўна, не столькі фізічна, не столькі дзеяннямі. Мы не верым у всемагутнасць тых ці іншых святых. Не. Можа быць, яны так могуць нешта ў гэтым свеце зрабіць ці змяніць, але толькі з ласкі і допуску Божага. Але мы звяртаемся да іх у першую чаргу па малітву, каб яны прасілі Бога там, дзе яны зараз знаходзяцца, у тым стане, у якім яны зараз знаходзяцца, прасілі Бога пра тое, каб ён падтрымаў нас, выканаў нашу просьбу, зрабіў тое, пра што баліць нашае сэрца сёння, пра што мы перажываем. Вось для гэтага, у гэтым для мяне сэнс шанавання святых. І бачыце, тое, што мы пасля нядзелі зыходу Святога Духа святкуем нядзелю ўсіх святых, вось яно як бы лагічна для мяне ў гэта ўпісваецца. Што вось царква была створаная тыдзень таму, так скажем. І сёння мы узгадваем гэтую царкву ўжо ў такім жывым кантэксце, у жывым кантэксце супольнасці святых, што так, мы, людзі, якія тут сабраліся, людзі, якія жывем на гэтым свеце, якія яшчэ, можа быць, і грашым, якія яшчэ робім няправедныя ўчынкі, але мы яднаемся з тымі людзьмі, якія ўжо прайшлі той шлях зямны, які нам патрэбна прайсці яшчэ, якія ўжо знаходзяцца там разам з Господам. Мы, сёння можна сказаць, завяршаем святкаванне гэтага тыдня стварэння царквы, які пачаўся ад зыходу Святога Духа і заканчваецца нашым асэнсаваннем нашай супольнасці разам з тымі святымі, якія ў небе, і нашым чаканнем, можна так сказаць, той святасці, якая, той сустрэчы з гэтымі святымі ў небе, якая, я спадзяюся, калі-небудзь наступіць. Няхай Господ нас благословіць у нашым зямным шляху, няхай Ён благословіць нас у нашай дарозе да святасці, і няхай сапраўды мы калі-небудзь пераступім гэты парог нябеснай брамы і аб'яднаемся з гэтымі святымі. Амінь.